Пата! Слоня! Лула! Сонечка! Покайо! Сюрприз от Сонечки. Добрый день, Сонечка. Оу, пробач. Спи далей, Сонечка. Оу, вітаю, Покайо. Вітаю! Прийшов адведаць старую сяброўку. Баюся, яна спіць, як і заўжды. Хвіліначку. Прачынаецца? Оу, не, здаецца, там нешта ёсць. О, нябёсы! Ледзь не ўдарылася. Мяч! Покайо! Не-не, гэта зусім не... Фух, дзякуй, Пата. Так, яно нагадвае мячык, але форма трошачкі іншая. О, ведаю, дапаможаце, Покайо? Ці хтось з вас скажа, што гэта такое? Яйка! Гэта яйка, Покайо! Яйка! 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 Фух, так лепей. Калі не будзем асцярожнымі, яйка можа разбіцца. А ведаеш, што ўсярэдзіне яйка хаваецца, а потым выйдзе? Пата ведае. Усярэдзіне яйка сядзіць птушанятка, Покайо. Птушанятка? Правильно! Я і падумаць не мог, што Сонечка выседжвае яйка. Яйка трэба вярнуць наверх і пакласці ў гняздо каля матулі. О, не! Хапай хутчэй, Покайо! Сонечка дужа напужаецца, калі прачнецца. О, вунь яно! Хапай, Покайо! Або ты хапай, Пата! Вы бежите не туды! Хутка, хутка! Пата! Яйка ззаду! О, божечки! О, малайцы! А цяпер трэба прыцягнуць Сонеччыну ўвагу. Сонечка! Сонечка! Як глыбока яна заснула, праўда? Яе нічым не пабудзіць. Здаецца, прыйдзецца самім прыдумаць спосаб вярнуць яйка. Так, баюся для вас завысока, Покайо. Відаць, нам спатрэбіцца дапамога кагосьці вышэйшага. Але каго? Хто з вас падкажа, Покайо, да каго звярнуцца па дапамогу?
Слоня! Правильно! Видатна! Вось дзе мусіць быць яйка. У сваім гняздзе. Віншую, пока... У яйку нешта адбываецца. Яйка! Яйка! Не бойся, пакаё. Падыдзі. Ты не захочаш гэта прапусціць. Так. Гэта маленькая сонечка. О, нешта яна не надта сонная. Ну, у кожным разе сёння ў нас з'явіўся новы сябар, з якім будзем гуляць, калі атрымаецца схапіць. Бывайце, да сустрэчы! Шчыра дзякуем клубу кемлівых дзяцей «Жэўжык», Даніку Яушыну Ільюшевічам, Станіславу Янукову, Лявону Спірыдонаву, Сергею Адзянцу, Валерыю Мяцельскаму, сям'і Анфімавых, Максіму Кузьмічу, Мацею Маланцы-Яліне Ваяйковым, Надзеі Сергею Сакольчыкам, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку.